У нас неформальный, у нас можно материться, можно там и в принципе, калі нешта нязручнае, то можно там, не ведаю, і парушыць тут все по вялікім рахунку. Я пачынаю. У нас працягваюцца нашы эфіры, якія мы записываем на тэму ворагі, і гэта, на жаль, мы не ў прамым эфіры выступаем, мы записываем па тэхнічных прычынах. І у нас у гасцях Змітрый Галко, журналіст такого інтэрнэт-часопіса «Беларускі партызан». Мне здаецца, што якраз у сувязі з тымі актуаліямі, якія зараз літаральна у нас адбываюцца, нам патрэбна паразмаўляць менавіта з вамі. Літаральна учора у нас адбылася, я так разумею, што это такі быў беларускі дзень Канстытуцыі, і такі беларускі дзень Канстытуцыі. Да, і шмат вулічных акцый у нас адбылося па ўсёй краіне, і ў Беларусі адбыўся, у Мінску адбыўся санкцыянаваны нібыта 6, прысвечанае трэцяму дэкрэту про тунеядцаў. Не дармаедаў. Не дармаедаў, да. Ну, дэкрэт про тунеядцаў, а марш у нас не дармаедаў. І скончылася гэта ўсё затрыманнямі брутальнымі, прычым, і нават я яшчэ раз паўтару гэту фразу, наколькі у мяне там траваядная такая стужка на Фейсбуку, але яна таксама запоўнена пастамі недоумення, прынамсі, тым, што адбываецца. Я могу сказаць, хай гэта будзе маім першым пытаннем, літаральна месяц таму, мне здаецца, гэтым нават яшчэ не пахла. Не. І раптам мы знаходзімся у сітуацыі, якая вельмі падобная на нашы дні выбараў, умоўна кажучы. Адкуль што бярэцца, на вашу думку? Яно адрозніваецца ўсё-такі ад дзён выбараў, я б сказаў. А зараз настрой троху іншы. Чым іншы. Людзі гатовыя супраць гэтага пратэставаць. Раней гэтага не было. Раней былі таксама і слёзы былі, і крыкі, і абурэння ўсёй гэтай несправядлівасцю. Але глядзіце, Наста Дашкевіч, жонка Зміцера Дашкевіча, ну і таксама палітыкі, можам сказаць, пішаце, гатовыя вы пратэставаць супраць гэтага паліцэйскага бязмежжа, беспредзелу. Адразу ж, гэта было ўначы, другая ноч, здаецца, ці нешта такое. Просто вал каментараў, так, я гатовы, калі. Гэта вялізнае адрозненне ад таго, што было ад выбара. Што яшчэ, якім чынам з'яўляецца гэтая рашучасць, якім чынам закіпае гэты градус нянавісці, калі мы паглядзім на ўсе акцыі пратэсту, ён рос пастаянна. Ад кожнай да кожнай ён быў усё вышэйшы в розных рэгіёнах у людзей. Не чуюць. Іх не чуюць. Калі выходзіць свіное рыла, як у Рагачове, проста ідэолог свінакомплексу там выйшаў, сыты, добраапрануты і гэтак далей. І пачынае расказваць, што вам проста трэба працаваць, вам усім трэба працаваць, я не хачу за вас плаціць. Ці калі ў гародні выходзіць, хто там, я не памятаю, таксама ідэолог. Які ў нас прыгожы горад, паглядзіце, як у нас все чыста. Ці калі там Марзалюк кажа ў Магілёве, вы ж усе хочаце ў Еўропу, а яму нейкая жанчына, заробку б нам. Яны не чуюць, яны не разумеюць, з кім яны маюць справу. Яны не чуюць людзей, і калі людзі адзін аднаго не чуюць, гэты градус паступова пачынае ўзрастаць. Асабліва, калі на фоне адсутнасці гэтага рэальнага дыялогу табе пачынаюць біць дручком па галаве, пакуль не дручком, кулаком, цягнуць там цябе па зямлі, гэты градус ён проста вось так. Мне ўзнікае пытанне, што быццам бы якраз грамадскі дыялог на гэтую тэму, дэкрэта пра тунеядцаў ён адбыўся. Улады пайшлі на папятную, нібыта замарозілі, нібыта...
Ну тут ёсць такое пытанне, канешне, такое адчуванне, што ідзе вось нейкае такое ўжо бескампраміснае супрацьстаянне, таму што спроба вось кампраміса, давайте у нас будзе гэты закон, але ён не будзе пэўны час працаваць, гэта спроба кампраміса, гэта спроба прынамсі захаваць нейкі твар. Менавіта таму, што адбылася няўдалая спроба кампрамісу, супрацьстаянне ўзрасло. То бок вельмі дзіўна, калі кампраміс быў амаль невырашальны. Там людзі, якія стаялі з чырвона-белымі сцягамі, воклічамі «Жыве Беларусь» па адзін бок. Я вось памятаю выпадак, гэта самы пачатак 2000-х, калі была нейкая акцыя на Дзень волі, недазволеная, яшчэ нейкая асобная ад вялікай акцыі, там пад кіраўніцтвам Северынца ці кагось. Нас забралі, нас адвезлі на Трасцянецкую, пасадзілі там у падвал. І вось сядзелі мы ў зале, менты насупраць нас. Мы былі проста як ворагі, сапраўдныя ворагі, паміж якімі няма нічога агульнага. Мы там пафасна, я маю на ўвазе затрыманыя, праспявалі «Магутны Божа», напрыклад. Калі там мент сядзеў такі і казаў, што «Ось, там уся праблема ў тым, што мы не ведаем нашага гімну». Ну, ён маў на ўвазе афіцыйны гімн. А тут Северынец стае і кажа, як гэта не ведаем? Мы наш гімн ведаем. І, значыць, все стаюць, спяваюць «Магутны Божа», ну, а ты сядзяць просто з каменнымі тварамі ашалелы менты. І гэта просто было дзве розных краіны, яны не супадалі. Іншыя і яны ўспрымалі нас як ворагаў, засланцаў там захаду і гэтак далей. І тут патлумачыць нічога нельга было. Але ўжо ў 2010 годзе сітуацыя змянілася, там быў і іншыя пратэстоўцы выйшлі, там былі так званыя простыя, самыя розныя людзі. І ўжо дыялог гэты ў міліцыі адбываўся зусім па-іншаму. Зараз гэта пайшло яшчэ вышэй, то бок на самой справе мы не рухаліся, не засталося такой сітуацыі, што вось ёсць мяжа паміж намі, яна бескампрамісная. Не, наадварот, яна вось так хісталася, яна рухалася, гэтая мяжа паміж намі. І менавіта гэта павысіла градус, бо яны слабелі, яны неяк раствараліся, а нас усё болела. Нас зараз вельмі шмат. Цікава гэта падзел адразу на мы і яны. І вось тут такі раскол у грамадстве, які, мне здаецца, у замаскіраваным выглядзе ён існаваў уже даволі доўгі час, ён раптам зрабіўся абсалютна явным. Але цяпер ён троху іншы, раскол троху іншы. Гэта раскол на людзей, якія адарваліся ад народу, і гэта не мы цяпер. Гэта яны. Яны адарваліся ад народу. Гэты свінаідэолог, гэта ўсе іншыя ідэолагі і чыноўнікі, яны не чуюць, яны не разумеюць людзей. Лукашенка не разумее. Я вось прывяду такі дробны красамоўны выпадак. Яшчэ даволі даўны, з тэрактам гэта было павязана у Менску, калі Лукашенко сказаў, а навошта вам сядзець у метро? Навошта тут лаўкі? Калі лаўкі папрапіралі. Я просто, я люблю такія вось дробязі, і яны для мяне там красамоўныя. І ён просто не разумеў, гэты чалавек даўно не ездзіў у метро. Ён не разумее людзей, і ён іх і цяпер не разумее, яшчэ больш. Свайго майбаху там, свайго... Ну, глядзіце, мы ўжо можам казаць пра яго тымі самымі словамі, якімі казалі пра Януковіча. То бок, калі людзі ў Пінску крычаць, ён лётае на сваім залатым унітазе, як яны сказалі, туды-сюды, не чуе, не бачыць людзей. Гэта праўда, падзел цяпер адбыўся такі. Гэта з аднаго боку дубаломы, вось гэтыя сытыя там, якія абараняюць яго, гэтыя свінаідэолагі, і зусім ужо адарваная вось гэтая каста драздуноў ад народу. Фактычна, як не дзіўна, хаця ў нас зусім іншая краіна, атрымалася амаль тое ж самае, што ва ўкраіне, такое самае супрацьстаянне. То бок гэта алігархія такая. Вось што тычыцца ўкраіны, гледзячы на тое, што там, у прынцыпе, это такі парахавы
пограб, я не ведаю, ўсходняй Европы і былі вось майданы ўжо лічацца там на там першы, другі, трэці, але тым не менш да такого ўзроўню эскалацыі канфлікту, як это адбылося там у Донецку і Луганску, ну я не веру, што такое можа быць у прынцыпе, і раптам яно там выбухнула літаральна за некалькі месяцаў. Там вось гэты пах крыві, ён быццам бы нейкім чынам раз'юшыў усіх. І сёння, ну, вось тая рыторыка, напрыклад, якая ідзе з абодвух бакоў, гэта рыторыка адназначна варожая. Это немагчымасць дамовіцца абсалютна. Вось пакуль адзін там не прайграе і другі не супакоіцца. Я вось у нейкай разгубленасці дагэтуль, адкуль гэта адбылося, і ў мяне ёсць такі страх, што такое самае можа адбыцца ў нас. Менавіта ў такім ключы, напэўна, не ўсё-такі. Бо там такая сітуацыя, Донбас, ён як астэроід, проста нейкі аддалены на самой справе. Адтуль 80-85, не памятаю. Нешта такое, вельмі вялікі адсотак людзей не толькі ніколі не былі за мяжой, но ніколі не былі ў іншых рэгіёнах краіны. Людзі жылі абсалютна сваім жыццём. Яны жылі пад партыяй рэгіёнаў, пад поўным каўпаком, там ніколі не было апазіцыі. Яна не спрабавала туды зайсці, і туды не пускалі. Яны жылі расійскім тэлебачаннем, там, і гэтак далей, і гэтак далей. Вось асобна, але я хочу сказаць. У вас ёсць жа асабісты досвед сустрэчы з гэтымі людзьмі? Першыя дні, калі я прыехаў у Донецку з сакавіку 2014 года, з рознымі там людзьмі размаўляў, тым ліку праўкраінскімі абсалютна. Я якраз пра ўкраінскіх хочу сказаць. Хлопцаў, шахцёраў, якія, ну, мы размаўлялі, так, мы там падтрымліваем Майдан, мы не падтрымліваем тое, што адбываецца, але, слухай, раскажы нам, а што гэта такое? І паказваюць мне ролик, на якім невядома хто, невядома дзе, невядома з якой мэтай. Ідзе там па нейкаму падземнаму пераходу, ці яшчэ недзе крычыць маскалёў там на нажы. Маскаліф на нажы. Кажа, гэта што яны пра нас, гэта яны на нас так, гэта яны нас так. Хто яны? Адкуль у цябе гэта ўзялося? Ці відэа нібыта збіцця крымчанаў, якія ехалі з антымайдану назад у Крым, там і відэа таго збіцця няма. Ёсць нейкія проста кадры, едуць людзі, іх там выводзяць з аўтобусу, так, там градус нянавісці паміж там майданаўцамі, антымайданаўцамі высокі, але нічога такога не адбываецца, проста закадравы голас расказвае, што потым іх там лавілі па палях, лавілі па лясах, іх там палілі, там катавалі і гэтак далей. І таксама мне гэты хлопец паказвае гэта відэа і пытае, ну, вось, а з гэтым як быць? Гэты хлопец нідзе, акрамя Донецку, не быў. Якім чынам ён там стаў за Майдан і застаўся праўкраінскім, невядома, але нават ён. І вось праз такія вельмі простыя рэчы ворагамі зрабіцца вельмі проста. Зрабіць людзей ворагамі вельмі проста. Это распалена, па сутнасці, было. Абсалютна распалена, але яно лягло, безумоўна, на глебу пэўную, бо, ну, натуральна, яна была для гэтага падрыхтаваная партыя рэгіёнаў, якая там з 2004 года расказвае. Дарэчы, у нас таксама ёсць падрыхтаваная глеба, бо ж таксама расказвалі, што гэта там агенты ЦРУ, аплачаныя там Соросам, Рокфеллерам, там, не ведаю кім. Яны там хочуць прынесці сюды, ну і вось зараз гэты фільм по БТ. Скажем, вось адна старая жанчына, сваяшніца там моя, тэлефануе. Дык вы нам тут хатынь хочаце прынесці з Адэсы. Это вось так вось. Это пасля фільму на БТ, гэта мясцовая жанчына тут, яна з Менску, ну старая ўжо. Значит, у нас таксама гэтая глеба ёсць. То бок нехта недзе сядзіць і думае, што ёсць пэўныя сілы, якія хочуць тут паўтарыць хатынь. Уявіце сабе. На некага ж гэта працуе, на некага здзейнічае.
Я думаю, што нават вялікая частка насельніцтва, яна вельмі апасаецца вось гэтых пратэстаў, менавіта І мы не ведаем гэтых людзей, дарэчы. І не ведаем, не можам спрагназаваць, калі яны з'явяцца, гэтыя людзі. Сваёй нейкай крыўдай, сваёй нейкай праўдай, і хто імі скарыстаецца гэтымі людзьмі. Это при тым, што я вось не памятаю за апошні 15 год, вось это такі мой самы сталы век. Да? Я не памятаю, каб на нейкім дзяржаўным узроўні у нас была нейкая антируская прапаганда. Ніколі гэтага не было. І зараз змаганне з гэтымі флажкамі у таксі, у аўтобусах ладзяць як бы актывісты-адзіночкі. Это нават не ладзяцца нейкім чынам. Нават вось знамениты гэты хлопец, які там дабіваецца прысудаў за абразу беларускай мовы. Он таксама за ім не стаіць ніякай там структуры. Але раптам ёсць такое адчуванне накальвання менавіта у гэты бок. І па сутнасці, мне здаецца, мы там сказалі, у нас ёсць там умоўныя вось гэтыя цьмяныя палітычныя сілы, групоўкі, якія там ва ўрадзе між сабой там змагаюцца. Мне здаецца, што вось гэта пагроза з усходу, гэта аргументы аднаго і другого боку. Так. І проста іншымі шляхамі, рознымі шляхамі яны спрабуюць вось нейкім чынам гэтую сітуацыю вырашыць. А яе, ў прынцыпе, можна вырашыць, таму што мне здаецца, што тут і сітуацыі-то ніякай няма. Я, як чалавек, які там, не ведаю, з Расіі прыехаў, я не адчуваю ніякай такой антирускай пазіцыі там адносна сябе. Ну, калі б вы прыехалі з Расіі і сказалі, что вам в Беларуси, вы знаете, нужно вот делать вот так и так. Як вельмі любяць казаць наши усходнія суседзі, вельмі любяць вучыць сваіх суседзяў, як і што ім трэба рабіць. Я думаю, ненавісць гэтую вы сустрэлі, як сустрэў учора расійскі журналіст на акцыі, напрыклад. Або, скажем, не ведаю, чыталі ці не, Алексей такі Галавін ёсць, там нейкая арганізацыя НОТ і гэтак далей. У іх ёсць такая суполка, даволі вялікая, дарэчы, в інтэрнэце. Там распаўсюджваецца сапраўдная нянавісць да беларусаў, беларусаў, які за Беларусь, самастойная Беларусь, незалежна. Прычым, гэты Галавін, допустим, ён адзін, але ён рэгулярна ладзіць бойкі з актывістамі з гэтага боку. І нічога яму за гэта не бывае, звычайна. Але там кіпіць нянавісць у гэтай. Там яны кажуць, як, скажем, там на Донбасе, умоўна, казалі пра бандераўцаў з Львову. То бок, як пра нейкіх вельмі далёкіх і вельмі варожых людзей. Дарэчы, менавіта на Донбасе упершыню вырас гэты градус ненавісці, он вырас спачатку там. Бо на Майдане я про той Донбас нічога не чуў. Абсолютно. Ні про Донбас, ні про жыхароў Донбасу. Хіба там гэта было про Януковіча нешта, але гэта было про Януковіча, менавіта, про партыю рэгіёну, але не про жыхароў таго рэгіёну. А вось на Донбасе распаўсюджвалася ненавісць менавіта да жыхароў заходніх рэгіёнаў. Я не ведаю, наколькі у нас актуальна дагэтуль супрацьстаянне захаду і ўсходу ў нашай краіне. У нас яно расцярушанае такое, па ўсёй краіне. Мы тут можам быць зусім побач. Менавіта супрацьстаяння захаду і ўсходу няма, але яно ёсць проста такімі ламанымі, скажем, лініямі на па грамадстве праходзіць. Гэта таксама супрацьстаянне захаду і ўсходу, гэта выбар праеўрапейскі, выбар прарасійскі, але ён не лакалізаваны проста геаграфічна. Дарэчы, вельмі такая вострая рэакцыя была на тых беларусаў, якія там ваявалі і на баку Украіны, і на баку ДНР, ЛНР, да? І я памятаю, што
што у мне ўзнікла адчуванне, быццам бы сілавыя структуры нейкім чынам там устрымліваюцца ад гэтага канфлікту, і ўзнікае зваротнае адчуванне, што быццам бы яны падтрымліваюць там ці адніх, ці другіх, і там вось гэтая гісторыя там як пра беларускіх дзяцей, якія ездзілі там у нейкія там ваенныя лагеры там у Расію, напрыклад, да, з дапамогай ледзьве не з падтрымкай там нейкіх афіцыйных беларускіх структур. У мяне адчуванне, што вось кропельна вось гэтай структуры яна па сутнасці яны ёсць, але зрэшты адкуль взяліся вось гэтыя актыўныя дзейнікі тых жа падзеі ў Данецку, былі таксама нейкія маргіналы, рэканструктары, якія раптам взяліся за зброю і взялі справу ў свой бок. Ці ўсё ж такі ў нас гэта немагчыма лічыць? Што тычыцца спецслужбы ў іхняй пазіцыі і стрымлівання, гэта не спецслужбы устрымліваюцца. Там, я вось напомню, там, мне здаецца, на пачатку было поўнае адчуванне, што вось там, здаецца, ахметаўская там служба бяспекі, яна грала там пэўную ролю у гэтых данецкіх падзеях. Ходакоўскі там такі быў. Да, але ў рэшце-рэшт, як бы, там асноўную ролю гралі менавіта не яны. Яны, як быццам бы, потым уже падхапіліся. Там паміж імі быў канфлікт, там у Ахметова было адное, там у гэтых ФСБшнікаў Стралкова групы там іншыя. І гэтак далей. У нас троху іншая сітуацыя, у нас няма Ахметова, там, кажучы. Але Стралкоў да нас можа зайсці, і ён пра гэта казаў сам. Стралкоў, дарэчы, з Беларусі, Свіцепшыны сам. Яму гэта будзе вельмі проста. Што да спецслужбы, вось іх стаўленне да беларусаў, якія ваююць там і там, яно відавочна неаднолькавае. Відавочна неаднолькавае. Справа крымінальная супраць тых, хто ваяваў на баку Украіны, хаця яны не за тое, што ваявалі, нібыта яны ёсць, іх некалькі, мы ведаем. Так, там сумнеўныя людзі і гэтак далей. Так, все гэта зразумела. З таго боку яна не менш сумнеўная. Ніводнай крымінальнай справы супраць таго, хто ваяваў на баку ЛДНР, няма. Няма. Калісьці, не калісьці, гэта мінулым летась гэта было, напісаў артыкул па выніку размоваў там з праўкраінскімі актывістамі, валанцёрамі і фанатамі з МТЗ РПО, дарэчы, супраць якіх тады ўжо пачаліся рэпрэсіі. Я напісаў артыкул «Беларусь зачышаюць ад патрыётаў». Там быў адзін маленькі, ключавы, але дакладны месседж да, скажем так, да ўладаў. Значит, што адбываецца? Такое ўражанне, што мы не можам зразумець, з якога цэнтра кіруюцца нашыя спецслужбы. Ці не на баку яны Крамля на самой справе працуюць, бо патрыётаў там пералічвалася шмат розных справаў. Выразных патрыётаў Беларусі іх саджаюць, пры гэтым той бок не кранаюць. На гэты артыкул адразу ж пайшлі адказы з боку. Міністр МУС выступіў. Там кіраўнік КДБ выступіў, ОСБ нешта было, на БТ яны апраўдваліся, што гэта нібыта не так, доказаў яны не прад'явілі ніякіх, але яны пачалі апраўдвацца. Гэта што значыць? Гэта значыць зачапіла, гэта значыць гэта праўда. І гэта значыць, што партыя сілавікоў, пра якую шмат хто кажа, яна сапраўды існуе. І яна грае нейкую сваю гульню. Пры тым, што і яна разышлася з самым верхам, то бок з Александром нашым Свет-Рыгоровичам. Бо ён займаў да апошняга часу, нібыта, умоўна кажучы, праўкраінскую пазіцыю. А тут нібыта яго нейкі бес папутал, што называецца. Пачалося майданутыя, гэта ці не ўпершыню, гэтае слово ўжо. Майданутыя, там, і та-та-та-та-та-та, нешта пайшло. Нібыта яго хто проста падмяніў за адну ноч пасля гэтага фільму БТ. Такое ўражанне, што гэтыя две партыі, яны не толькі там фізічныя, гэта персоны, гэтак далей, нібыта ў галаве ў Александра Рыгоровича жывуць і спрачаюцца паміж сабой вельмі актыўна. Гэта нейкі фантастычнае такое апавяданне было, як на іншай планеце астранаўты высадзіліся, а там нейкія дзіўныя такія стварэнні, якія пасяліліся ў іхняй галаве і вялі вайну паміж сабой, выкарыстоўваючы іх як поле. Так вось я проста уявіў сабе Александра Рыгоровича, які таксама
якого і 9-го вайна, там врешті рэшт чалавек гэты паміраў падчас гэтай бітвы, якую вялі гэтыя там стварэнні. Каб мы не памерлі ўсе ад... У меня такое возникает пытание. Все ж таки там градус этого громадянского супрацьстаяння это абсолютно зразумела, что он расце, что он высокі, але якое з гэтага сапраўды может быть наступства, потому что я вось гляжу тыя ж украінскія падзеі, якія для мяне з'яўляюцца таким добрым прыкладам, хотя вы мне пераканаўчы, дарэчы, у сваім артыкуле показалі, што у нас як бы ёсць вялікая розніца, што ў Беларусі Майдана не можа быць. І тым не менш я гляжу, што сапраўды Майдан ва ўкраіне быў не адзін раз. І Майдан гэта там такая палітычная сталая нават. Я б нават сказаў, што это нейкія вось перавароты, да, і змены там палітычных эліт. Яны у них нібыта адбываюцца, але вось сапраўднага нейкага руху на змены прынцыповыя. У чым праблемы там той же Украіны, напрыклад, высокі ўзровень карупцыі, да, напрыклад, там высокі ўзровень там нізкі ўзровень даверу насельніцтва там нейкім афіцыйным структурам там і гэтак далей. І пераадолець вось гэта не нейкімі броўскімі там піар момантамі там кшталту перайменавання там міліцыі ў паліцыю ці што, а нешта такое сутнаснае вельмі цяжка. І дагэтуль па сутнасці сколько там у 14-м годзе ж гэта ўсё адбывалася, у 13-м як бы пачалося. А зараз Украіна працягвае знаходзіцца ў гэтым перманентным палітычным крызісе. Ёсць у рэвалюцыі пачатак, няма ў рэвалюцыі канца. І гэта нармальна, гэта мы па гісторыі ведаем, што яно заўсёды так адбываецца. Мне вось адчуванне, што вось там па сутнасці зараз Януковіча замянілі там Парашенка, да, але градус не спаў, вось нейкі давер не ўзнік. Гэта працягваецца рэвалюцыя, яна не скончаная. Гэта сведчыць пра тое, што Майдан, які не пачынаўся як пераварот, які не пачынаўся як рэвалюцыя, ён пачынаўся як звычайны аргумент на перамовах палітычных, аргумент перападзелу улады, там, рэсурсаў і гэтак далей. Ён не па волі палітыкаў, не па волі Вашынгтону, Сороса, Рокфеллера і рэптылоідаў, ці пакемонаў, хто там кіруе цяпер светам, перарос у рэвалюцыю сапраўдную. Я проста быў вось адзін момант, зноў-такі дробязь, але красамоўная. Даты не памятаю, там, хто захоча там паглядзець. Перамовы у пэўны момант дайшлі да таго паміж палітыкамі, якія нібыта былі лідарамі Майдану і Януковічам, што ім Януковіч гатовы быў прапанаваць пасады высокія. Здаецца, і цэнніку прэм'ерства, тое ж самае, якое ён потым атрымаў. І вось яны прыйшлі нібыта да людзей на Майдане, прыйшлі нібыта з перамогай. Расказаць, што вось нам пасады. Там аглушальны пачаўся такі свіст, такі крык, такое абурэнне. Мне здавалася, яшчэ там хвіліну змятуць гэтых палітыкаў, парвуць іх проста на шматкі. Хто там быў там са Свабоды, Цягнебок, там Яценюк, Клічко, Парашенко. Ну, па сутнасці, тыя людзі, якія ў выніку і прыйшлі да ўлады. Так, яны прыйшлі, і не магло адбыцца іначай, бо там нейкіх саветаў, там ці бальшавікоў, ці яшчэ каго не ўзнікла ў гэтым майданным асяродку. Так, яны прыйшлі да ўлады. Але яны маглі атрымаць амаль усё шляхам проста перамоваў, і яны ўжо амаль гэта атрымалі. Людзі не хацелі гэтага, яны былі незадаволеныя, яны хацелі насамрэч, і зараз яшчэ хочуць дасюль, змесці ўсю гэтую старую сістэму. Разам у тым ліку з гэтымі палітыкамі. Таму гэтая рэвалюцыя так цягнецца доўга і не скончылася дасюль. Яна яшчэ будзе, мабыць, цягнуцца. У мяне ўзнікае проста такое адчуванне, што вось гэтая варожасць, яна у выніку, это такая пустая фрустрацыя ў нейкай ступені.
гэта значыцца, што вось людзі выкіпваюць там вось гэты увесь выкідваюць гэтую агрэсію, гэты гнеў, але вось нейкія канкрэтныя захады, канкрэтныя праблемы, якія ёсць, якія сутнасна там ёсць перад эканомікай, напрыклад, да, потому што ў аснове гэтых рашэнняў з дадатковымі падаткамі і ўсім астатнім ляжаць эканамічныя праблемы. Яны не здольны вырашыць. Да? Я перакананы, што, напрыклад, вся гэтая сістэма з цяжкасцю, са складанасцю ўзаемаадносінаў там улады і прадпрымальнікаў, да, яна не з той прычыны, што ўлада там не любіць прадпрымальнікаў, а то, што яна ім не давярае. А не давярае па простай прычыне, што прадпрымальнікі сапраўды вельмі шмат падманваюць па розных там прычынах там усім астатнім. І вось гэты ўзаемны недавер яго не вырашыць проста вось такім знічтажэннем там іншай сітуацыі. Замест гэтых палітыкаў прыйдуць іншыя, яны таксама будуць не давяраць прадпрымальнікам, яны таксама будуць прыцягваць тых людзей, які не даплачваюць падаткі да адказнасці. І гэта прывядзе да новых майданаў ці не? Давайте ось параўнаем, вернемся троху да Украіны, аналогію. На самой справе, ось вы казалі, што Украіна там парахавая бочка Европы, там гэта былі. Вы не ўяўляеце, наколькі украінцы мірныя людзі. Гэта ім можна было гімн взяць, хаця ў іх ваяўнічыя на самой справе. Але гэта неверагодна мірныя і жыццелюбівыя людзі, украінцы. І пачатак Майдану, доўгі там это некалькі месяцаў, ну просто дзіўна было нават чуць, там ужо адбываліся летнія забойствы пачаліся, ну, прынамсі кагосьці там збівалі і так далей. А людзі ўсё яшчэ так пасміхаліся, там, Януковіч, ха-ха-ха, і так далей. У Беларусі, якая ж была выснова з гэтага майго артыкулу про тое, што Майдану у нас не будзе? Майдану у нас не будзе, у нас можа быць, на жаль, румынскі сцэнар. Гэта значна страшней, чым Майдан. Гэта значна большая колькасць загінулых. Але гэта падзеі, якія вельмі хутка будуць развівацца. А чаму, уласна кажучы? Таму што у нас гэтага поля палітычнага, так, ва Ўкраіне ўсе стоны, што закалябала гэтыя цёркі, іх там закулісныя перамовы і гэтак далей, але ўсё роўна наяўнасць такой колькасці персонаў, сілаў, інтарэсаў і гэтак далей, яна ўсё стрымлівае. Яна як бы паглынае гэтую энергію супрацьстаяння. Бо няма такога выразнага там, ось тут диктатор, тут народ. Ну, просто там, я думаю, складанае супрацьстаянне. І вось гэтая энергія ненавісці, яна там распыляецца там. Ну, хтосьці ненавідзіць там галаву там сельсавета свайго, хтосьці там аднаго алігарха, а нехта ненавідзіць іншага алігарха там. Ну, разумееце, так? У нас гэта троху па-іншаму, у нас ненавісць вельмі каналізаваная і строга скіраваная. Гэта проста вельмі магутная плынь. І вось гэты падзел рэзкі, які цяпер выразны. Ён быў раньше просто троху па іншай лініі, зараз ён яшчэ па большых лініях з уладай. У іншых груп насельніцтва ён горшы і страшнейшы. Бо тое, што мы дасюль бачылі цярплівых такіх хобітаў, ну так мы хобіты, в прынцыпе, натуральна, хобіты еўрапейскага лесу, як нас нехта назваў, але ж хобіты, урэшце-рэшт, мы ведаем, якімі яны могуць быць па кнігах Толкіна. Это могуць быць вельмі рашучыя і страшныя людзі. І, на жаль, калі ўлада не пойдзе на саступкі, вельмі сур'ёзныя саступкі, у адказ на гэтыя пратэсты, чакаць можна, ну, зразумела, не 25 сакавіка, не 26 сакавіка. Это можа адбыцца цягам гэтага года, там, ці троху пазней. Але можа быць проста нешта страшнае. Проста з гэтай жестачайшай дыктатуры з ёй трэба заканчваць. Александру Григоровичу трэба зразумець, што ўсё, не, гарантыя спакойнай яго старасці, і жыцця яго дзяцей там, і внукаў, колькі ў яго іх там, внучак, гэта якраз дэмакратыя. Гэта дыялог. Толькі гэта будзе гарантаваць яму спакойны сыход. Ну, не думаю я, што ён настолькі ўжо звар'яцеў, што ўлада для яго гэта ўсё. Так шмат хто кажа, але я ў гэта не веру. Ну, чалавек застаецца чалавекам все-таки.
І я бачу, що сина свого молодшого справді любить, і не тільки як там наслідного принца, а просто як батько. Мне вось з пункту гледжання вось нейкай такой сітуацыі агульнай, мне вельмі блізкая, вельмі, конечно, спрэчлівая гэтая фігура Артёмія Лебедзева, да, які асабліва па гэтых дэбатах з Навальным, да, ён вельмі праводзіць вось гэтую мяжу, там, таму што Навальны з яго зрабіў ворага таксама, і вельмі лёгка. Што вось ты там па гэтых параметрах там вораг народа па сутнасці. І Лебедзеў на гэта адказаў, што ў мяне ёсць там, я раблю справы, я раблю іх па тых, як бы у тых умовах, якія ёсць. І агульная яго пазіцыя менавіта у тым, што трэба рабіць вось гэтую сваю дробную справу, а палітыкі яны нібыта разбяруцца самі. У мяне вось адчуванне, што вось узровень вось гэтай агрэсіі і варожасці, ён па сутнасці зноўку з людзьмі справы знаходзіцца ў нейкім паралельным сусвеце. До речі, вось ви кажете, я подумаю, ёлки-палки, я не ведаю, там, ну нешта чуў там про дебаты Лебедзева і Навальнага. Ну, мне даводзіцца жыць у рэжыме жыхара просто прыфронтавога рэгіёну, шмат часу правоў, і я просто выключаны абсалютна з расійскага кантэксту. Ну, это такі агульны. Ну, але я ведаю, хто такі Навальны, Лебедзеў, я прыкладна разумею, чым было супрацьстаянне паміж імі. У нас гэта такі самы прыклад, гэта Прокопеня нядаўна. Напэўна, да. Размова з Лукашэнкам, чалавек, які нават у турме сядзеў, але там тым не менш. Дарэчы, вельмі дзіўна зараз змяніліся сацыяльныя групы ў гэтым палітычным поле. Мы можам вельмі здзівіцца, што скажам, ну, давайте умоўна возьмем, я не буду сцвярджаць там это на 100%, што праграмісты, а гэта там найбагацейшая група сацыяльная ў нашым грамадстве, якія зарабляюць грошы проста сваёй працай, могуць аказацца апірышчам Лукашэнкі раптам. Але ўсё-такі чаму? Это не таму, што яны людзі справы. На пратэсты таксама шмат людзей справа выходзіць, але якія не могуць рэалізаваць гэтую справу. Вось праграмісты могуць рэалізаваць гэтую справу. Ім добра. Там, скажем, я ведаю шмат людзей, якія ўжо не паехалі нікуды за мяжу, не хочуць ехаць і кажуць, што нам тут цудоўна. Мы ўзважылі ўсе плюсы, мінусы, там, з такім заробкам, скажем, 3-4 тысячы даляраў. Мы тут просто як каралі. Можна тут дызайнерскі ремонт кватэры, ну, все, што завгодна. Цудоўныя машыны. Ім добра. Хаця, канешне, яны схільныя больш таксама як бы ідэйна, наперад і стратэгічна думаць, таму яны могуць палітычна супрацьстаяць, але падкрэслім, значыць, гэта не людзі справа. Это людзі, на пратэсты выходзяць людзі, якія не могуць рэалізаваць сваю справу. А паводзіць сябе як Артёмій Лебедзеў, скажем, ці мець такую псіхалогію могуць тыя, хто рэалізуе сябе. Вось, скажем, Зісер, Юрый Зісер, возьмем яго, ён знаходзіцца пасярэдзіне. Там вось такі, ён чорна-белы. Ён з аднаго боку можа рабіць справу, а з іншага ён пастаянна ўстаўляюць там нейкія палкі ў калёсы. З іншага ён можа нешта лабіяваць, там нейкія законы быў. А тут і б'юць яго журналістаў, там, Павла Добравольскага. Так. І яшчэ нешта, і вось ён тут вагаецца. То бок, нельга сказаць, што ёсць нейкі калектыўны Артёмій Лебедзеў там з аднаго боку. Гэта ўсё так падзелена, такі іні-яні, яно даволі хісткая такая структура. Скажем, ну Шумченка таго ж взяць. Ну, нібыта ж ён робіць справы, прадпрымальнік там, не кепска, але вось шмат чаго заважае, вось не даюць чагосьці. І чалавек схіліўся ў бок пратэсны. Добра. Я думаю, што якраз дзякуючы таму, што мы знаходзімся якраз у эпіцэнтры самых падзей, тут для нас, напэўна, важна не столькі зараз нешта абагульніць, колькі эмацыянальна падкрэсліць асноўныя моманты, якія мы адчуваем. Дзякуй за гэтую размову. Я думаю, што у вас зараз гарачая справа і зычым вам адпачыць і застацца на свабодзе.
Ну, це само собою. Дякую за розмову. Дякую вам.